Беларусь сия – это клочок земли. Хорошо, знаете, унавоженный, богатый тракторами. И на этом клочке земли живут белорусы. Народ маленький и, конечно, деревенский. Ну, положа руку вот на все, что можно, я это скажу. Что любят белорусы? Вот поработать, пополоть, вот, вздохнуть крепкий запах снова же навоза по утру. Это все свойственно белорусам. А цивилизация, так сказать, вот, достижения какие-то, конечно, пришли к нам с Востока. Вот. Все самое лучшее дала белорусам, конечно, Москва. Вось гэтак шмат хто гаворыць. І не толькі чыноўнікі, але і нашы ўсходнія суседзі. Ды і часам нават самыя беларусы могуць нешта падобнае ляпнуць. Маўляў, няма ў беларусаў нічога, акрамя лапцей. Вядома ж, вёска і вясковасць сапраўды важная частка нашай ідэнтычнасці, як зрэшты і ўсялякай іншай нацыі. Але ці толькі вёскай адзінай жыве Беларусь? Давайте адставім у бок тэлевізар і падумаем сваёю галавою, абапіраючыся не на прымітыўную прапаганду, а на цалкам канкрэтныя факты. Я, Валер Руселік, запрашаю спадарства разам ламаць стэрэатыпы пра беларусаў, якія нам, беларусам, убіваюць у галовы. Хрусь і папалам. Пачнем з лічбаў. У 2023 годзе доля гарадскога насельніцтва ў Беларусі дасягнула планкі ў 80%. І гэта нават з улікам таго, колькі народу з большага гарадскога выехала. Хаця здавалася б чыста матэматычна. Гарадскія выязджаюць, адсотак вяскоўцаў павялічваецца. Між тым урбанізацыя, а з ёй і выміранне вёскі ў нас адбываецца настолькі імкліва, што пачынаюць буксаваць нават матэматычныя законы. Яшчэ на пачатку 20-го стагоддзя мы стартавалі з 14% гарадскога насельніцтва. У 1970-м дасягнулі 50%. І вось цяпер 80%. Ну вот, сами же все сказали, сами посыпались. 14% всего городских было белорусов. Всего 14%. И то, если сказать по правде, эти городские, это в основном были евреи и поляки. Это они оккупировали белорусские города. А белорусы жили в деревне. Вот сами же ответили на свой вопрос. И вообще зря Ленин вытянул белорусов из этой деревни. Сапраўды, узровень урбанізацыі беларускіх земляў у пачатку 20-го стагоддзя быў ніжэйшы, чымся ў некаторых суседзяў. І нам сапраўды вельмі бракавала вялікай колькасці гарадской інтэлігенцыі для актыўнага развіцця нацыянальнага руху. З гэтым якраз і звязаны той самы сялянскі флёр, які ахутвае беларускую справу апошнія 100 гадоў. Пісьменнікі сапраўды шмат пісалі пра вёску, бо выйшлі з яе. Эканоміка прадукавала прадукцыю, звязаную з сельскай гаспадаркай. І гэтак далей. Але ўвесь цымус у тым, што калі б у нас была толькі адна вёска, то не было б аніякай Беларусі. Вёска нацыяў не стварае. Беларусы не былі ў гэтым плане унікальныя, таму што такая самая сітуацыя была і ў іншых народаў нашага рэгіёну, тых, якія дастаткова паспяховыя і ў стварэнні сваёй дзяржаўнасці і сваёй нацыянальнай культуры. Ну, рэч у тым, што да канца 18 стагоддзя, да 19 стагоддзя, да абуджэння народаў, менавіта па такой схеме і развівалася вось такое нацыянальнае ці грамадскае будаўніцтва ў нашым рэгіёне. Калі вось былі сялянскія масы, якія размаўлялі на нейкай там мове, часцей за ўсё не вельмі развітай і не пісьмовай, ці малапісьмовай, і эліты, якія прымалі нейкую мову, нейкую культуру, якая ў гэтым рэгіёне гістарычна па нейкіх абставінах панавала. Для Беларусі, для Літвы, для Украіны гэта эліты былі ў асноўным польскамоўныя. Напрыклад, у Чэхіі там ці у Латвіі, Эстоніі эліты былі нямецкамоўныя, у Словакіі былі венгерскамоўныя,
у Фінляндыі шведскамоўныя. Ну а ўласна тыя народы, якія складалі на гэтай тэрыторыі большасць, яны жылі ў асноўным іх пастаўнікі на вёсцы, і яны размаўлялі на сваіх мовах, і іх лічылася часам проста сінонімы нават, што вось гэты народ гэта вясковы, гэта сяляне. І вось якраз 19 стагоддзя гэтым адзначалася гэтае вось абуджэннем гэтых народаў, імкненнем іх мець сваю нацыянальную эліту, мець сваю інтэлігенцыю, развіваць сваю культуру, сваю мову. І гэты працэс ішоў абсалютна ўсюду, абсалютна аднолькава. І вось гэта менавіта тыя эліты, якія да таго часу прынялі нейкія іншыя моўна-культурныя ўзоры, нехта гэтаму супрацьстаяў, а нехта наадварот гэта прымаў, уліваўся ў гэты працэс, і таксама рабіўся пераход этой эліты, адбываўся частка на такія пазіцыі ўжо новыя нацыянальныя, зліццё з гэтым сялянствам. Давайте спачатку пра самае галоўнае. У фармаванні беларускай нацыі важную ролю адыгралі выхадцы са шляхецкага саслоўя. Шмат хто з іх быў яшчэ і гараджанінам альбо месцічам. Вінцэнт Дунін-Марцінкевіч, Кастусь Каліноўскі, Францішак Багушевіч, браты Луцкевіч і Вацлаў Івановскі. Усе яны паходзілі з мяшчанскіх ці шляхецкіх сем'яў. Сярод нацыянальных дзеячоў знайсці чыстых сялянаў складаней, чым чыстых шляхцюкоў. Ну вось як Кубколас, Канстантин Міцкевіч, да прыкладу, паходзіў з беззямельных сялянаў. Згода. Хаця прозвішча намякае, праўда? А хто яшчэ сходу да галавы прыходзіць? У дасавецкі перыяд. Той самы Янка Купала, Іван Луцевіч, шляхта. А яшчэ падтрымлівалі беларускі нацыянальны рух таксама і прадстаўнікі тутэйшай магнатэрыі і вышэйшай шляхты. Раман Скірмунд, Магдалена Мікалай Радзівілы, Эдвард Вайніловіч, Святаполк Мірскі, Умястоўскі, Друцк Любецкі і шмат хто яшчэ. Вы еще царя Гороха вспомните, Господи. Давайте поговорим про сегодняшний день. Вот эти ваши любимые все. Быков, Танк, Черный, вот эти все с кличками странными писатели. Что, они что, были с панов? А? Да они панов этих на дух не переносили. Они все были асцахи людьми, от села. Так, сапраўды, пасля рэвалюцыі у БССР большасць новай тутэйшай номенклатуры і творчай інтэлігенцыі былі ўжо з працоўных і сялянаў. Але ж гэтая сітуацыя была штучна створаная камуністамі. Людзей з іншых саслоўяў да высокіх пасадаў папросту не дапускалі. І пры ўсёй павазе да творцаў, якія былі здолелі выбіцца ў людзі дзякуючы савецкай палітыцы, агулам гэты працэс быў вельмі нездаровы. Права пісаць атрымалі толькі людзі з пэўных саслоўяў. І пісаць яны маглі толькі пра нешта рэвалюцыйна-рабоча сялянская. Вось і атрымалася ў нас, што толькі пра вёску і можна было нармальна пісаць. Таму дзіўным чынам вясковасць – гэта адзін з вынікаў савецкай палітыкі. Калі з аднаго боку будавалі фабрыкі і заводы, але з іншага ставілі гэткія рамкі, што творцы нармальна маглі пісаць толькі пра вясковае. Ага, і тут, калі прыгледзецца, то шмат рознага ўрэшце было. Творчасць Максіма Гарэцка – гэта хутчэй пра горад. Міхася Зарэцка шмат у чым таксама. Міколка Паравоз, Міхася Лынькова – ну зусім не вясковыя прыгоды. А Самсон Самасуй, а Янка Маур з ягонымі экзатычнымі прыгодамі. І гэткіх прыкладаў шмат. А беларуская паэзія таго часу агулам вельмі сучасная і мадэрновая. Там вельмі шмат вясковай сімволікі, але гэта, ну, дакладна не сялянская паэзія. І ў мастацтве таго часу ў нас шмат авангардызму. Ага, калі ўжо Сергей Мікалаевіч згадваў габрэяў, то варта адзначыць і нам іх культуру. У БССР разам з беларускай, расейскай і польскай мовамі дзяржаўны статус мела і мова габрэяў. Ідыш. Дарэчы, адзіны гэткі прэцэдэнт у свеце. А габрэі – гэта дакладна гарадскія жыхары. Творы Ізіхарыка, Мойшы Кульбака і дзясяткаў іншых выбітных творцаў, якія пісалі пра свае родныя Менск, Берасці ці Бабруйск, увайшлі ў спісы усесветнай літаратуры. А ўсе гэтыя асобы прызнаныя клясыкамі габрэйскай і беларускай літаратуры. А там чысцюсенькі урбанізм. Ну что же вы все этими бедными евреями прикрываетесь, а? Сами-то вы что? Что? Вы, Беларусь, вам что нужно? Снова же, земелька поколупаться, да, побукапывать эти все сырнички, выпить чуть-чуть, да, кожушок надеть и баиньки.
Вот. А высокие материи, на самом деле, оставьте просто старшему брату. У них Пушкин! Слухайте, ну якім бокам тут Пушкін? У першай палове 19 стагоддзя на нашых землях яшчэ жылі ліцвіны. Палітычная нацыя, якая з'яўлялася спадчыніцай Вялікага княства Літоўскага і Рэчы Паспалітай. Гэтая супольнасць часта жыла ў вёсках, але дакладна не была сялянамі і не сялянскую культуру прадстаўляла. Зірнем яшчэ глыбей. Дзяржаўнасць на нашых землях пачала вырастаць у далёкім 10 стагоддзі. У 15 стагоддзі яна была ўжо развітая, а ў 16 зведала сваё залатое стагоддзе. З кнігадрукаваннем, магдыбургскім правам, статутамі ВКЛ, палымянымі рэлігійнымі дыскусіямі, купцамі, якія гандлявалі ва ўсіх марах і гэтак далей. Вялікае княства Літоўскае тады было цалкам сабе актуальнай сфармаванай еўрапейскай дзяржавай з развітай высокай несялянскай культурай. Пазней, калі шляхта паланізавалася, здарыўся трагічны культурны разрыў паміж сялянскім і шляхецкім слаямі на нашых землях. Але высокую культуру, уласна на нашых землях і ў нашай дзяржаве, ну мы дакладна мелі. Опять в историю полезли. Что им далась эта история? Давайте возьмем актуальные вещи. БССР, наш любимый послевоенный. Ведь там все было прекрасно и все было селянское. Вот песняры это... Косил-ясь конюшину, трактора, партизаны, 2 буслы. Все. Вот. Все это селянское. Шах и мат. А вось тут суцэльная бздура. У часе Другой Всесветнай вайны беларускія гарады былі вельмі моцна разбураныя. Але пасля яе пачалі актыўна аднаўляцца і расці з надзвычайнай хуткасцю. Вось вам нечаканы факт. У 1970-х годах Менск быў горадам з найбольш імклівым ростам ва ўсёй Еўропе. Тэмпы былі папросту фантастычныя. З 500 тысяч да мільёна чалавек насельніцтва нашай сталіцы вырасла ўсяго за 10 гадоў. І гэта не катаклізм нейкі, ці нейкая там вялікая вайна, а папросту міграцыя і натуральны прырост. Міграцыя была, вядома ж, збольшага з вёсак, што нарадзіла феномен вялікай колькасці вясковага насельніцтва ў горадзе, які беларускі пісьменнік Міхась Стральцоў вельмі вобразна акрэсліў метафарай «сена на асфальце». Але ж культура, якая расла ў гэтых адноўленых гарадах, таксама паступова станавілася гарадской. З цяжкасцямі, ну бо шмат чаго не дазваляла цэнзура. Саветам было выгодна паказаць беларусаў сялянскай нацыі, якая толькі лявонюху танчыць і трактары збірае. Вось як наш Сергей Миколаевич. Імперія расійская ў розных яе формах просто падаўляла развіццё іншых народаў, іншых культур, адміністрацыйнымі метадамі, што былі перыяды, калі на беларускай і іншай мовах нельга было навучаць у школах, нельга было выдаваць нейкую літаратуру, нельга было ўвогуле яе выкарыстоўваць, скажем, у набажэнствах і гэтак далей. А калі гэта ўсё можна было, то таксама гэтая сфера ўжытку была абмежаваная. Напрыклад, пры Савецкім Саюзе, калі існавалі тыя самыя беларускія школы, ну, яны існавалі ў асноўным там на вёсцы. Яны былі, не існавала вышэйшай адукацыі па-беларуску. Не існавала, чалавек беларускамоўны не мог зрабіць кар'ернага росту, не перайшоўшы на расейскую мову. І гэта была не натуральная з'ява. Это не таму, што вось так вось яны гэтыя мовы былі канкурэнтныя паміж сабою, і гэта ўсё натуральнай этой канкурэнцыі вызначалася месца кожнай. Не, гэта ўсё вызначалася як бы зверху, вызначалася нейкімі метадамі, такімі, скажем так, не зусім дэмакратычнымі і ішло так, што адна мова, як бы, адной мове было ўсё, іншай нічога. І, адпаведна, конечно, што такія пазіцыі набывала руская мова і культура, а беларуская успрымалася як другасная. І псіхалагічна так дагэтуль многіх успрымаецца, але гэта цалкам няслушна. Але шмат у каго атрымлівалася гэтую цэнзуру абыходзіць. Васіль Быкаў, як ні круці, не пра вёску. Ён пра вайну з высокай экзістэнцыйнай рэфлексіяй. Уладзімір Караткевіч пра гісторыю, прычым гісторыю шляхецкую. Замкі, прывіды, паўстанні, сярэднявечныя інтрыгі. Іван Шамякін, Андрэй Макаёнак пра гарадскіх жыхароў. Ну а Святлана Алексіевіч, ну дзе, але ў яе, ну таксама дакладна не вёска.
Музыка, сітуацыя аналагічная. Вядома ж, былі песняры, але тое, што нарабілі з беларускім фальклорам, зусім нельга назваць вясковай культурай. Дарэчы, Беларусь ці не першая прымала розныя модныя ўсесветныя музычныя тэндэнцыі. Да прыкладу, першы фестываль біт-музыкі ў СССР адбыўся якраз у Беларусі. Ды і тых самых песняроў называлі не інакш, як савецкімі «Бітлз». Нават беларускае кіно, невялікае, не сказаць, каб надта паспяховае, выдала некалькі абсалютна мадэрновых гітоў. Напрыклад, «Усходні калідор» альбо «Ідзі і глядзі». Тое па мастацтва выяўленчае, можна казаць, таксама дзесьці былі раней іншыя сюжэты, пасля адны сюжэты, пасля зусім іншыя. Ну, але і тады, нават калі гэта яшчэ сялянскае грамадства яшчэ існавала, то той самы Язэп Драздоевіч, напрыклад, ён ж не маляваў толькі там вёску, сяло, яго там нават былі нейкія касмічныя матывы, і ён космосам захапляўся. Ну, беларуская культура разнастайная, яна не была зацыкленая ніколі на адным, была адкрытая да новых нейкіх павеваў. І тое, што яна пэўны час была у асноўным завязана ўсё ж таки на вёску, гэта просто тлумачылася аб'ектыўнымі фактарамі. Это не тое, што там просто прынялі такое рашэнне быць на вёску завязанымі і не гледзячы ні на што, толькі гэта тэму і прасоўваем. І ўвогуле я магу сказаць, што перавага беларускай культуры і тое, што ёй як бы дало магчымасці будучыні развівацца ў новых умовах, гэта якраз тое, што у свой час яна змагла адарвацца ад этой вёскі. Калі вёска стала паміраць, то новае пакаленне беларускіх творцаў, яны зразумелі, што далей працягваць як бы так на гэта арыентавацца немагчыма, таму што новае пакаленне беларусаў это людзі ўжо гарадскія, людзі сучасныя, людзі, якія, скажем, ідуць у нагу з новымі тэхналогіямі, з новымі нейкімі павевамі, і таму культуру трэба ствараць менавіта для іх. І тое, што мы бачылі ужо, напрыклад, нават у 90-е, пасля ў нулявыя, у 10-е, тое, як гэтыя новыя формы беларускай культуры развіваліся і былі арыентаваныя на моладзь праз новыя тэхналогіі, гэта якраз, в прынцыпе, і забяспечыла пэўны такі рост цікавасці да гэтай культуры і рост і адпаведна яе нейкія, скажем так, тыя поспехі, якія дасягнутыя былі. Калі ж гаварыць пра сучасную Беларусь, то тут у нас агулам унікальная сітуацыя. У Еўропе адбываецца змяншэнне колькасці жыхароў гарадоў на карысць вяскоўцаў. Уся гэтая тэма пра дыстанцыйную працу, экалогію, здаровыя харчы, здаровы лад жыцця і дэцэнтралізацыю. А ў Беларусі ўсё наадварот. Рост гарадскога насельніцтва працягваецца. Дарэчы, бачна гэта і па культуры. Марціновіч і Бахарэвіч, Лявон Вольскі, Джей Морс альбо Нескіс. Дзе там вясковасць? Насамрэч, беларуская вёска сёння знаходзіцца ў катастрафічным стане і няўмольна вымірае. І таму цяпер мы маем праблему ў тым, каб вярнуць тую самую вясковасць у найлепшым яе разуменні, як захавальніцы народнай культуры і традыцыйных каштоўнасцяў вялікай колькасці беларусаў. Бо ў сялянскай традыцыйнай культуры несумненна ёсць свая каштоўнасць, і нам трэба яе захоўваць, а нават і развіваць. І тое, што беларусы напраўду маюць багатую сялянскую культуру, з аднаго боку, сведчыць пра розныя праблемы ў нашай гісторыі і запозненую урбанізацыю. Але з іншага боку, дае нам шмат унікальнага матэрыялу, каб убудоўвацца ў новы свет з ягонымі экалагічнымі тэндэнцыямі і модай на рэгіянальныя традыцыі. Таму ўвесь стэрэатып цяпер перакульваецца наадварот. Нам не трэба бегчы ад саламяных стрэхаў, нам бы іх цяпер адшукаць. Допустим, хорошо. Было что-то хорошее и не деревенским в Беларуси, допустим. Но вы же сами говорите, что нужно идти к истокам. А где наши истоки, а? Ведь, как говорит классик, и сольются славянские ручьи в триедином русском мире, а? Вот аж слеза скупая отечественная навернулась у меня на глазу, а? Сольются? Ну што ж, сябры, вымалёўваецца ў нас і тэма для наступнай размовы. Гэта так званы трыадзіны рускі народ і беларусаў як частку яго. Давайте наступным разам і пагаворым пра гэтую бздуру. Зламаем і гэты стэрэатып. А пакуль што не забудзьцеся пра падабайку, каментар і падзяліцца відэа з сябрамі. Ну і падпіска на канал.